Волею лёсу альбо вынікам збегу пэўных выпадковасцяў ён стаў найвышэйшым дзяржаўцам нашай краіны. Але ягонае доўгае панаванне было пад кантролем чужой моцы і думкі. Закладнік становішча, з усіх бакоў абавязаны камусьці іншаму, ён імкнуўся вырвацца з гэтага кола, аднак яно толькі звужалася. Гэты чалавек спазнаў сапраўды трагічны лёс. Стаў каралём, як каханак расійскай імператрыцы, шчыра хацеў паправіць дзяржаву. Зноў жа заблакаваныя былі ты рэформы праз імператрыцу. Быў вымушаны адракчыся ад кароны, перажыў сваю краіну. Памёр у Пецярбурзе на чужбіне, там быў пахаваны. На радзіме, асабліва ў Польшы, яго лічылі здраднікам, які прадаў краіну расейцам. Станіслаў Панятоўскі нарадзіўся 17 студзеня 1732 года ў мястэчку Воўчын, што на Берасцейшчыне. У будучыні ён імкнуўся ніколі не згадваць пра сваё паходжанне, бо насамрэч Панятоўскія былі дробнай шляхтай. Толькі сваяцтва праз шлюб з родам Чартарыйскіх дапамагло бацьку Станіслава выбіцца ў магнацкія колы Рэчы Паспалітай. Крокам, што прадвызначыць усё далейшае жыццё маладога чалавека, стане паступленне на дыпламатычную службу да саксонскага пасла ў Расійскай імперыі. Менавіта ў Пецярбургу Станіслаў Панятоўскі пазнаёміцца з вялікай княгіняй Кацярынай Алексеевнай. У выніку бурнага армана маладога памочніка-дыпламата і жонкі спадкаемца расійскага трона нараджаецца дзяўчынка Ганна, якая аднак хутка памірае. Станіслаў Панятоўскі нават прапаноўваў Кацярыне пабрацца шлюбам, але дальнабачная жанчына нават не разглядала такі варыянт. Затое потым, праз 5 гадоў, калі ў выніку перавароту Кацярына становіцца імператрыцай, яна згадвае свайго былога каханка і лічыць, што менавіта ён будзе найбольш зручным для Расіі каралём Рэчы Паспалітай. Верасня 1764 года на Сойме, што ахоўваўся расійскімі войскамі, Станіслаў Аўгуст Панятоўскі быў абраны каралём польскім і вялікім князем літоўскім. Каранацыя адбылася 25 лістапада таго ж года. Новы манарх разам імкнецца правесці рэформы ў краіне, абмежаваць шляхецкую анархію, а таксама аб'яднаць у сваёй асобе дзве непрымірымыя групоўкі магнатаў – чартарыйскіх і патоцкіх. Аднак нічога з гэтага не атрымалася. Хачу сказаць пра адну не вельмі напэўна вядомую старонку дзейнасці Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Узышоўшы на трон, ён абвясціў вайну пашыранаму тады ў Рэчы Паспалітай п'янству. На ягоных славутах абедах па чацвяргах у Варшаўскім замку, куды запрашалася эліта дзяржавы, сам манарх падкрэслена піў крынічную віну. Сам манарх падкрэслена піў крынічную ваду, хоць гасцей частаваў вытанчанымі іспанскімі вінамі. Змаганне з п'янствам натуральна, як бывала ва ўсе часы, зусім не выклікала ўсеагульнай падтрымкі ў грамадстве. Тагачасны паэт Ігнацій Красніцкі вуснамі аднаго са сваіх герояў звярнуўся да нашага вялікага князя і караля з такімі словамі: «Ты адвучыў ліцвінаў весяліцца, а каб табе ні разу не напіцца». А з другого боку, знаўца і відавочца той эпохі Лукаш Галімбёўскі з ухвалою пісаў: «За цвярозам Станіславам Аўгустам, у выніку лепшага выхавання, высакароднейшых прыкладаў і ўзнёслых пачуццяў, п'янства спыняецца». Ну, на вялікі жаль, гэта была адзіная выграная нашым апошнім манархам кампанія.
Пасля першага падзелу краіны ў 1772 годзе Станіслаў Август спрабуе наладзіць дыялог з Кацярынай, бо разумее, галоўным чынам ад яе залежыць будучыня дзяржавы. Аднак расійская імператрыца, удала падтрымліваючы бязладдзе ў Рэчы Паспалітай, не збіраецца ісці ні на якія кампрамісы. Затое ў караля ёсць магчымасць заняцца мецэнацтвам. Маючы тонкі густ, ён апекваецца мастацтвам, падтрымліваючы тэатр, збіраючы пры двары найлепшых мастакоў і скульптараў. З ініцыятывы Станіслава Аўгуста пры палацы нават была адчынена мастацкая школа, а найбольш здольныя вучні накіроўваліся на вучобу за мяжу. Варта адзначыць, што пры ўсіх палітычных няўдачах і памылках Станіслава Аўгуста, прынамсі развіццю культуры ён адназначна паспрыяў. У 1791 годзе кароль робіць яшчэ адну спробу рэформаў. Ён удзельнічае ў рашэннях знакамітага чатырохгадовага сойма і абвяшчэнні Канстытуцыі 3 траўня. Аднак у выніку толькі мусіць санкцыянаваць новы падзел сваёй краіны. Пасля паражэння паўстання Тадэўша Касцюшкі кароль па загадзе Кацярыны II выязджае ў Горадню. Тут 25 лістапада 1795 года Станіслаў Аўгуст Панятоўскі падпісвае акт адрачэння ад кароны на карысць расійскай імператрыцы. Пасля адрачэння Станіслава Аўгуста яго трон по загаду Катерины II был перевезен в Петербург и перетворенный у кресла для, как свечат документы, отправления ее императорского величества ежедневных физиологических потребностей. Это значит, казучи сучасной мовою, унитаз. А, такой вот была кропка у колисте романтичної історії юної Катерини і юного Станіслава Августа, які у той час і дня не могли прожити один без одного. Новий імператор, син Катерини Павел I, викликає былого монарху в Петербург. Однойчі Павел I навіть спитався у Станіслава Августа, чи не з'являється той ягоним батьком. Аднак Панятоўскі сам не ведаў адказу на гэтае пытанне. Памёр Станіслаў Аўгуст Панятоўскі 12 лютага 1798 года у мармуровым палацы ў Петербургу. Былы кароль польскі, вялікі князь літоўскі, якому наканавана было стаць апошнім манархам Рэчы Паспалітай. Тому цікавий льос уже в новейший час, уже труни з тілом Станіслава Августа Панятовського, коли в 1938 році по загаду Сталіна передали труну Польщі з парештками Панятовського, поляки не ведали, що з ним робити, він же здрадником лічився. Його поховали у Вовчині під Берестем у крипті костіла, де був охрещений. І він там лежав, невідомо, скільки б часу ще лежав, бо покуль в 1987 годзе туды не дабраліся гарадзенскія гісторыкі-краязнаўцы Міхась Ткачоў, Александр Мілінкевіч, мастак і рэстаўратар Владзімір Кіслы, якія знайшлі парэшткі гэтай труны, радавы знак панятоўскіх цёлак. Кампанія распачалася па рэабілітацыі караля ў Польшы. Па асабістай дамове Гарбачова з Ярузельскім у 1989 годзе былі праведзены археалагічныя даследаванні. Я кіраваў там экспедыцыя з беларускага боку, з польскага былі калегі на Вавелі, ўсё пракапалі, прасеялі, не нашлі ніводнай костачкі караля, а была дамоўленасць, што яго вывезуць у Польшу. Вывезлі толькі некаторыя рэчы, которые мы там нашлі, урачыста пахавалі, чамусьці не на Вавелі ў Кракаве, а на каралеўскім замку ў Варшаве. Здымкі ёсць, кніжкі, дзе на плячах нясуць эту труну жаўнеры, і гэтыя мае сябры археолагі з Вавеля, якія толькі адныя ведаюць, што ў труне пясок
нема ніводної косточки короля, тому що не знайшли, хоч сітом просіяли всю землю. Напевно, так як сказав один з відкривальників труни цього поховання, Володя Кислий, коли була розрабована труна у 1939 році, коли прийшли большевики, нехто з місцевих людей акуратно зібрав всі косточки короля, где-то поховав там, може, на ближайших могилках. І так лёс наканаваў гэтаму чалавеку там астацца на радзіме, дзе ён быў ахрышчаны.